Ты узгадаў, што Кучынскі зараз у Вашынгтоне. Я чытаў про тое, што Святлана з Сергеем там, здаецца, у лісце да Трампа узгадалі, што яны хацелі бы сустрэцца з прэзідэнтам ЗША, то ён паехаў арганізоўваць сустрэчу. Ну, мы зараз сустрэліся з некаторымі прадстаўнікамі каманды, там са стратэгамі блізкімі да Трампа у Дубровніку у Харватыі. Вельмі цікава пагаварылі. Яны казалі, што в прынцыпе вельмі вялікае зацікаўленне ёсць сярод каманды, сярод і ў Белым доме, у Дзярждэпартаменце, каб працягваць гэтую тэму Беларусі. Яна, безумоўна, зараз не прыярытэт, але нам вельмі важна яе вынесці медыйна. Я тут адразу, может быть, прадбачваючы пытанне наступнае пра Пракоп'ева, хацеў сказаць, што Пракоп'ев правільна сказаў наконт медыйнай працы, і гэта тое, што мы адразу пачалі рабіць. Нам трэба трапіць у павестку, у інфармацыйную павестку Злучаных Штатаў. Вызваленне Сергея супала з ірана-ізраільскай вайной, і яно абсалютна згубілася, прайшло міма, незаўважна. Гэта якраз такі, калі б это быў іншы момант, больш удалы, не адбывалася такіх геапалітычных рэчаў, яна бы па-іншаму і цікавасць да Беларусі сфармавала у амерыканскім эстаблішменце. Зараз мы паспрабуем гэта дапрацаваць, гэты момант медыйны, і ўжо зараз выйшла некалькі размоваў з палітыка, з Associated Press, на CNN размовы. Я думаю, што мы створым такі спрыяльны медыйны кантэкст, каб тэму Беларусі падняць вышэй. Вельмі шмат людзей, якія сімпатызуюць беларускаму пытанню, людзі ўсё разумеюць, і амерыканскія дыпламаты сочаць кожны дзень як бы і за развіццём, і за працэсамі там вакол гэтых перамоваў. Я думаю, што нам трэба набрацца цярплівасці, не ўсё адразу. Складаны момант, але ёсць вакно, сапраўды ёсць вакно магчымасцю, якім можна карыстацца, ім трэба карыстацца мудра. Але Дзяніс зараз у Вашынгтоне, Пракоп'ев таксама у Вашынгтоне, ён прапаноўваў сваю там нейкую дапамогу у хоць будь у чым. Я так Пракоп'еву спрабаваў пісаць апошні год, он мне не адказвае, звычайна праз вас перадае Зміцер усе паведамленні і месседжы. То калі ён вам напіша, перадавайце мне. Я абавязкова. Ён выбраў такі фармат камунікацыі праз Еўрарадыё. Не ведаю, наколькі это эфектыўна, але я буду рады празмаўляць асабіста і прагаварыць, што можна зрабіць супольна, таму што зараз усе рукі усе патрэбныя. Зараз момант, якім трэба карыстацца. І актыўнасць дыяспары, і беларусаў у свеце, і ўсіх палітычных структур надзвычай важная. Вось гэтыя наступныя тыдні і месяцы яны будуць і па ўкраіне, і па Беларусі мець вельмі важнае значэнне. Сёння мы чакаем таксама наступнага брыфінгу прэзідэнта Трампа. Паглядзім, што дакладна будзе заяўлена па ўкраіне. Спадзяёмся, што бліжэйшыя тыдні будзе разглядацца закон Білл Ліндзі Грэма па санкцыях супраць Расіі, а яны якраз такі вельмі моцна ўдараць па Лукашэнку, калі гэты біл будзе прыняты і падпісаны прэзідэнтам Трампам. Таму будзе вельмі цікава, вельмі важна, што адбудзецца наступныя некалькі тыдняў. Я папрашу выразаць гэты кавалак нашай размовы і перакіну яго Пракоп'еву, каб ён адрэагаваў і ўсё ж таки разбаніў цябе і адказаў напрост на твае каментары, а не толькі праз наш эфір, хаця я заўсёды рады бачыць як яго, так і цябе ў нас у эфіры. Пытанне праз данат. Алеся піша: у 21 годзе на платформе «Голас» амаль 800 тысяч беларусаў выказаліся ў падтрымку перамоваў. Чаму зараз офіс пра гэта маўчыць? Мы про это как раз говорим. Это как раз показывает, что от 2020 года увесь час тема перамоваў, тема дыялогу была нашай цэнтральнай. Праблема, што рэжым і беларусы бачаць по-рознаму гэты дыялог. Рэжым бачыць дыялог, што ён будзе размаўляць там з амерыканцамі ці яшчэ з кімсьці пра нейкія санкцыі, плюшкі, бонусы для сябе, але будзе пры гэтым збіваць, арыштоўваць і мучыць беларусаў. Мы з вами ўсе галасавалі 800 тысяч чалавек менавіта за нацыянальны дыялог, каб выйсці з крызісу, каб скончыць тэрор, каб правесці свабодныя выбары. І мы працягваем на гэтым настойваць і будзем працягваць за гэта выступаць. Нехта нават кажа, што Ціханаўская радыкалізавалася. Гэта сапраўды так? Не, я сачу за ўсімі заявамі і каментарамі. Яно ўсё ідзе сістэмна і паслядоўна, і нейкай змены няма. І гэта пазіцыя, што рэпрэсіі павінны быць спыненыя. Яна была і да вызвалення Сергея, яна была і раней. І тое, што яе, магчыма, раздражняе, это вось гэтая дыскусія, якая зараз пачалася. Вот все, Сергей выйшаў,
і прыйшоў час нармалізаваць, а іншыя хай сядзяць. Это вот тое, што зараз закидываецца, і вось гэта інтэрв'ю было менавіта пра тое, што давайте, ну все, раз выйшаў, давайте здымаць санкцыі, нармалізаваць, а іншыя. І вось яе гэта злуе, і таму яна зараз б'ецца за ўсіх астатніх, за ўсіх, хто працягвае сядзець у турмах, за беларусаў, якія не могуць вярнуцца дадому. Вось, і пра гэта трэба гаварыць зараз, таму што это мы з вами бачым карцінку рэпрэсіяў пра Лукашэнку, а замежны там decision maker, stakeholder, ён чытае навіны. Лукашенко вызваліў Сергея, памілаваў яшчэ там 16 палітычных вязняў, і складваецца ўражанне, ну все, беларускі крызіс вырашаны, ён там уже кагосьці мілуе, то давайте зоймемся там Іранам, Ізраілем і там Кубай, Венесуэлай і іншымі праблемамі, тому што можа з'явіцца фальшывае адчуванне, што беларуская сітуацыя, праблема вырашылася цяпер. І для гэтага трэба зараз крычаць яшчэ гучней, што не вырашылась, наадварот, все працягваецца, просто ёсць магчымасць, новыя інструменты, якімі трэба скарыстацца, каб гэтую пазітыўную дынаміку захаваць. От того ж самого Воскресенска прогучалі словы про тое, что здымайце санкцыі як мінімум с калійкі і з банкаў і з Белавія, і як мінімум напалову турмы апусцеюць, ну маюцца на увазе з палітвязняў. Ці лічыш ты это рэальным? Ну, па-першае, Воскресенска ні на што не ўплывае. Ягоная роля это быць такім перадатчыкам, якраз таки сеяць. Ну вось ён перадаў месседж ад не ведаю ад каго, ад Черчилля там ці яшчэ ад каго. Ну ён перадаў гэты месседж там Пратасевич, Тур, вось Воскресенскі, тых, каго там чытаюць у колах там беларускай дэмакратычнай супольнасці, яны вось гэтыя сеяць ідэі, што это магчыма. Яно выглядае трошкі інакш, гэты працэс і працэс перамоваў. Ёсць там лініі закрытых размоваў, якія вядуць там нашыя заходнія саюзнікі з Менскам. Там ёсць нейкія элементы, пра якія ідзе размова, у тым ліку звязаныя з санкцыямі, але ёсць вельмі пэўныя выразныя умовы, якія для гэтых крокаў адказ павінны ставіцца. Ну пакуль мы не там, пакуль мы не там гаварыць пра скасаванне калійных там санкцыяў на транзіт калійных угнаенняў, гэта просто нереальна. Таму што для еўрапейцаў уводзілі гэтыя санкцыі пасля вайны у першую чаргу. Па-другое, зараз Лукашенко судзіцца супраць Літвы ў міжнародным арбітражы на мільярды, там больш чым 12 мільярдаў еўра. І у разгар гэтага суду, гэтага арбітражу Менску супраць Літвы, яны будуць прапановваць Літве здымаць санкцыі супраць Лукашэнкі, распісацца ў тым, што гэтыя санкцыі былі ўведзеныя не абрунтавана. Гэтага просто не адбудзецца.